Жанчына, радзіма, сям'я – галоўныя тэмы творчасці майго сённяшняга суразмоўцы, дэпутата Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь, пісьменніка Валянціна Семенякі. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Валентин Михайлович, ну вот зусім недавно вот тут побач у Нацыянальнай бібліятэцы адбылася ваша сустрэча з чытачамі, на якую прыехалі вашы землякі, былі шматлікія госці. І перад гэтай сустрэчай, калі мы гаварылі па тэлефоне, вы сказалі, што вельмі хвалюецеся. Ну вот вам не прывыкаць, здаецца, выступаць перад вялікімі аўдыторыямі, і ўвогуле дзейнасць ваша такая, а тут вы хваляваліся вельмі. Чаму? Мне хацелася расказаць аб тым, як з'яўляюцца вершы на свет, а яны з'яўляюцца са звычайнага жыцця, з тых перажыванняў, якія чалавек адчувае ў сям'і, у працы, у сяброўстве, у суадносінах са сваёй радзімай, малой, вялікай. Ввогуле мне хацелася расказаць пра тое, як жыццё транслюецца на радкі вершаваныя, і гэта вельмі адказна. У гэтай імпрэзе прымалі ўдзел мае блізкія, внук, дачка, сестра, жонка. В этой імпрэзе прымалі ўдзел мае землякі з Зельвенска і Слонімскага раёнаў. В этой імпрэзе спявалі песні, напісаныя на мае словы. Былі калегі-дэпутаты. І гэта вельмі вялікая адказнасць, таму што гэта нешта не зусім такое штодзённае, з чым сутыкаецца дэпутат у паўсядзённай дзейнасці. Гэта надзвычайная такая падзея, якая павінна была неяк раскрыць мяне з іншага боку. І таму гэта было вельмі адказна. Я баяўся, каб не расчараваць людзей. Прызнаюся шчыра, вось першы раз, калі я вас убачыў, калі мы пазнаёміліся, гэта на свяце Сакавіны. І вы тады былі намеснік старшыні выканкама. Ну, выходзіць чалавек, намеснік старшыні выканкама. Ну, я думаю, як заўсёды будзе, значит, прывітальнае такое слово, важкае, так сказаць, чыноўніка. А вы на хорошай беларускай мове з вершамі, і гэта, конечно, было прыемнае такое ўражанне. Скажите, калі ласка, вот вы успаміналі у адным інтэрв'ю, што вы з дзяцінства слухалі народныя песні, што вось адтуль пачалася любоў да роднай мовы, любоў да літаратуры, любоў да паэзіі. Вот якія песні слухалі? Бабуля моя, Вольга, яна памерла, калі было мне 7 гадоў. Але я памятаю, як яна садзіла мяне і маю малодшую сястру, якая на 2 гады была за мяне малодшай, і спявала песні, і заставляла, каб мы спявалі за ёй. Это вот мудрасць пакалення, каб не прапала тое, што не было страчана тое, што яна мне. Малітвы яна заставляла нас за ёй паўтараць. Яна была не пісьменная, но вот такая вялікая мудрасць. І голас яе я чую сёння, як яна спявае: «Ой, орол, ты летаеш высоко, ты бываеш даляко». Вось у нас такая гаворка на Зельвеншчыне, на О. І ведаеце, затым, калі я падрос, я вельмі любіў вяселле і прасіў заўсёды бацькоў, каб мяне ўзялі на вяселле. Не толькі таму, што там можна было паласавацца чым-небудзь, але яшчэ таму, калі людзі за сталом спяваюць. Вось гэта супольная песня пад гармонік, пад баян. Я заўсёды зайздросціў тым людзям, якія маюць голас і могуць спяваць. Я, на жаль, не валодаю такімі якасцямі. А бацька мой быў у войску запевалам у роце, і ён заўсёды з намі малымі нейкія песні напяваў. Потым я у школьныя часы іграў у школьным ансамблі вакальна-інструментальным, вось нават на вяселлях мы ігралі. Но вось гэтыя дзіцячае ўспрыманне мелодыі, слова і менавіта народнага слова, яны мне запалі ў душу. Скажите, а калі вот першы верш вы написали? Першы верш я напісаў у 11-гадовым узросце. Ну, это былі вялікія перажыванні. Матуля хварэла. І я вот
матулін сынок, я першы старэйшы ў сям'і, я на яе падобны. І мы добрыя адносіны былі ў нас і з татам, але мама нечаму мяне апекавала больш, і я больш быў да яе прывязаны. І калі яна захварэла, а тата з намі настроє, вот, і сур'ёзна хварэла, ляжала ў шпіталі. І я на 8 сакавіка, мы заўсёды яе віншавалі, і я напісаў вершык такі, неадмысловы зусім, вось, і на паштовачку яго занатаваў, і тайком ад бацькі у тую валізку, дзе ён перадачу адпраўляў да мамы, паклаў гэту паштовачку. Назаўтра раніцай да нас прыбегла бацькава сястра, якая жыла у той вёсцы, дзе мама ляжала ў шпіталі. Нешта яны з бацькам шапталіся, потым сталі мне выгаварваць, што так рабіць не трэба, бо мама ўсю ноч праплакала над гэтымі вершамі. Вось. Но я зразумеў і іншае. Мама прыехала, мяне пахваліла, і потым я што... Яна плакала ад радасці. Да, і я штогод на 8 сакавіка стараўся пісаць ёй гэтыя вершы ад рукі на паштоўку. Вось. І калі яна памерла, я знайшоў 100 з гэтых паштовак. Сёння яны захоўваюцца ў мяне ў сям'і як сямейная рэліквія. Мы, калі была імпрэза тут у Нацыянальнай бібліятэцы, выстаўку зрабілі з гэтых паштовак, і вялікую цікаўнасць яна мела. Вершы былі розныя па памеру, не зусім дасканалыя па рыфме. А настаўніцы мае беларускай мовы Марыя Станіславовна і рускай мовы Зінаіда Рыгоровна, калі я ім паказаў гэтыя вершы, яны паказалі мне, гэта ж было у 3 класе, яшчэ вучылася тады ў 5 класе асновы вершаскладання, адным там штрышком толькі. А яны мне паказалі, расказалі і раскрытыкавалі гэтыя мае вершы. І гэта вот дапамагло мне, я вельмі уважліва стаўлюся да гэтых рэчаў, да рытму, да рыфмы, да сэнсу, канешне ж. Вот. І думаю, што менавіта так трэба ставіцца да вершаў, калі ты хочаш іх надрукаваць. Калі вы адчулі, што гэта ваша, што гэта не проста хобі, а не проста такі занятак у вольны час, а гэта тое, што вам патрэбна, душы вашай патрэбна. Я нейкія прысвячэнні сябрам пісаў. У час перабудовы, калі было шмат бессэнсоўных нарад, на якіх гучалі нейкія лозунгі, і вынесці з іх нічога немагчыма было станоўчага. На апошняй старонцы нататнікаў я заводзіў лісты і там пісаў вершы пра гэтую нараду гумарыстычныя, пра наша жыццё і так далей. Один раз я напісаў: назначьте меня виноватым за все, что случилось вчера, за грозные громы раската, за рожь, что спалила жара, за доллар, что резко поднялся, за рубль, что внезапно упал. Считайте, что я вам признался, что все это организовал. И в конце, альбо в середине нарады, пускай вот и нататник по родам, сябры усмехались, значит, хтось себе переписывал. Вот менавіта так было. И я лічыў, что ничего серьезного в этом нема. Покуль не поглядел мои верши Владимир Минович Мозго. Это такі выпадак лёсу, но Владимир Минович шмат робіць для землякоў, для пачынаючых паэтаў, для того, каб ім падсказаць, накіраваць. І мяне, канешне, уразіў яго водгук, калі я яму перадаў свае рукапісы, і ён напісаў аб тым, што гэта заслуговвае ўвагі, і вам трэба друкавацца. І я тады ўпершыню задумаўся аб тым, што, магчыма, я раблю штосьці сур'ёзнае. Ці павінен вот чалавек на адказнай рабоце, значыць, вот, які штодзённа заняты, любіць літаратуру, чытаць літаратуру, ведаць літаратуру? Ну, Яковлевич, я лічу, што любы чалавек на любой працы павінен любіць літаратуру і ведаць літаратуру. Літаратура развівае мысленне чалавека. І чаму? Таму што у літаратуры, асабліва ў паэтычнай літаратуры, не хачу нікога пакрыўдзіць, у такой сканцэнтрыраванай форме аўтар падае свае думкі, перажыванні, сваё стаўленне да жыцця, свой жыццёвы вопыт, свае мары, некія вобразы. З дзяцінства я некаторыя вершаваныя радкі з песен, там, з вершаў, яны мне ў галаве засталіся, ляглі на душу. А мароз увечары краўся да сялібы, як мастак расквечваў, ён размалёўваў шыбы. Паглядзіце, колькі тут пявучасці, колькі вобразаў, колькі думак. Я вырас у беларускамоўным асяроддзі, хаця яно не літаратурнае асяроддзе.
але я лічу, што тут шмат яшчэ трэба зрабіць навукоўцам ад мовы філолагам. У Беларусі вельмі шмат гаворак, і гэтыя гаворкі, яны адна вёска да другой адрозніваюцца, сям'я нават адна ад другой адрозніваецца, і гэта ўсё трэба не страціць, таму што скарачаецца колькасць носьбітаў. Вось, у нас, у нашай мясцовасці асабліва гавораць. Калі я чытаў «Людзі на балоце» і чуў, як там то. я думаў, гэта ж неправільна, гэта ж не так, мы ж не так гаворым. Ось. Я вучусь у беларускай моўнай школе. Так, я паступіў у вышэйшую навучальную установу, там было ўсё на рускай мове, но гэта было натуральна. Можа, здольнасці ёсць, я нямецкай мовай недрэнна валодаю, без перакладчыкаў абыходзіўся. Поэтому я лічу, што вот гэты бок, скажем так, агульнай культуры чалавека, літаратура, мова, ён павінен быць, калі чалавек хоча быць сапраўдным цэльным. Некалькі такіх пытанняў нашай апытанкі. Скажыце, калі ласка, вось ваш край вельмі знакаміты, вельмі цікавы, не толькі паэтамі, не толькі пісьменнікамі, але і прыродай, і гісторыяй сваёй. Якія вот самыя цікавыя, хаця б 3 месцы на Зельвеншчыне вы парэкамендавалі наведаць? Ну, я скажу, што не толькі пісьменнікамі, але і пісьменнікамі таксама, таму што і Уладзімір Мазго, і Людміла Воранова-Супрун, і Ірына Войтка – это сёння постаці у сучаснай беларускай паэзіі і прозе, што 3 месцы – это, канешне, Сынкавіцкая царква. Это, конечно, наше Зельвенское водосховище. И Ганінскі кірмаш. Вы вельмі хораша ў свой час напісалі пра Караткевіча. Вось, і для мяне гэта не проста раман пра Караткевіча, гэта вершаваная проза. Ну, вельмі хораша вы напісалі пра Караткевіча і сказалі, што сярод вашых любімых творцаў таксама Уладзімір Высоцкі. Каго б вы яшчэ назвалі з беларускіх творцаў, ну, вашымі любімымі? Богданович, безумоўна, яго паэзія, яна блізка мне, перш за ўсё, по форме, по зместу і по таму адлюстраванню перажыванняў чалавека у каханні, у тузе па радзіме. Безумоўна, Якуб Колас і Янка Купала. Ну, пра Караткевіча хочу сказаць, што вось «Каласы пад серпом тваім», «Дзічка цвіла апошні год». Ну, вот чамусьці Некрасава вучаць на памяць у школах вершы ў прозе. А вось гэта верш у прозе ў сканцэнтраванай такой форме і з вобразамі, з адлюстраваннем сэнсу ўсяго рамана і зноў-такі з заклікам падумаць аб жыцці, падумаць аб тым, што тое, што расцвітае, можа знікнуць, што жыццё канечнае, і трэба яго зрабіць прыгожым. На якое пытанне, можа быць, вы хацелі падказаць, якое я не задаў? Я б хацеў бы сказаць аб тым, што адбываецца з намі цяпер. І я лічу, што галоўная праблема, якая ёсць цяпер у свеце ў цэлым, што свет адмаўляецца ад таго, што было вынайдзена папярэднімі пакаленнямі. Ад таго, што прайшла чалавечая цывілізацыя, дасягнуўшы сённяшняга часу. Войны былі, нічаму не навучылі. Непавага да папярэдніх пакаленняў была, нічаму не навучыла. Тая ж самая непавага да сваёй мовы, захаплення замежнай і так далей. Усё гэта было, але гісторыя, яна такая, што яна нічаму не вучыць наступнае пакаленне. І гэта мяне вельмі хвалюе. Я думаю, што калі мы тое, што мы адлюстравалі ў нашым асноўным законе, аб тым, што мы павінны захоўваць сваю гістарычную памяць і перадаваць яе наступным пакаленням. Я думаю, гэтай мэце служыць і наша праграма. Безумоўна, я вельмі ўдзячны, што вы мяне запрасілі, таму што ваша праграма, я сачу за выпускамі, это не проста перадача, это не проста праект, это сапраўдны вялікі ўклад у тое, каб асэнсаваць нашу сучаснасць, каб асэнсаваць нашу сучасную беларускую культуру, знайти яе носьбітаў, давесці да шырокага колу гледачоў тое, што гэтыя носьбіты у цэлым нясуць у жыццё, нясуць у грамадства.
Что ж, великий дзякуй вам, Валентин Михайлович. Я жадаю вам плёну поспехаў і новых вершаў, і новых кніжак. А нашим телеглядачам я нагадаю, што сённяшнім маім суразмоўцам быў паэт, член Саюза пісьменнікаў Беларусі, дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Валентин Семеняка. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.